У Магілёве з акна 5-го паверху выпала 9-месячнае дзіцяці. Па інфармацыі праваахоўнікаў, дзяўчынка ляжала на снезе да таго часу, пакуль яе не заўважылі прахожыя. Тыя адразу паведамілі ў міліцыю, на месца здарэння выехала следча-аператыўная група і брыгады хуткай медыцынскай дапамогі. Малую шпіталізавалі. Па словах медыкаў, жыццю і здароўю малой нічога не пагражае. Следователями было установлено, что девочка выпала с 5-го этажа квартиры, в которой проживала с родителями, со своей бабушкой. В отношении бабушки возбуждено уголовное дело, покушение на убийство заведомо малолетней. Она сейчас задержана, с ней работают следователи, устанавливаются все обстоятельства произошедшего.